мы прадстаўляем незвычайную музейную выставу, прысвечаную яна ёлачным цацкам, якімі упрыгожвалі пад Новы год лясную прыгажуню нашы бабулі і дзядулі. Экспанаты для гэтай выставы нам дапамагалі сабраць вучні і іх законныя прадстаўнікі, а таксама педагогі нашай установы адукацыі. Цікава, з якім запалам падчас падрыхтоўкі матэрыялу у падборы цацак удзельнічалі дарослыя. Яны з радасцю адчынялі схаваныя на паліцах або антресолях коробкі і коробачкі, старыя чамаданы і футляры, дзе многія гады захоўваюцца складзеныя ў ваце або мяккай тканіне шкляныя скарбы. Так пацвердзілася думка, што з узростам узнікае непераадоленае жаданне ўспомніць дзяцінства, акунуцца ў настальгічны настрой і датуліцца да асацыяцыяў, якія абуджаюць яркія і прыемныя эмоцыі часу, калі дрэвы былі вялікімі. А мы, карыстаючыся савецкімі ёлачнымі цацкамі, паспрабуем прасачыць не толькі гісторыю развіцця цацачнай вытворчасці, але і гістарычныя падзеі таго перыяду. Такім чынам, мы пачынаем. У параўнанні з сённяшнім пераважна шматколернымі шарыкамі і зорачкамі савецкія ёлачныя ўпрыгожванні адрозніваліся сваёй відавой разнастайнасцю. Аднакаляровыя і рознакаляровыя, з пасыпкай і без яе, круглыя і плоскія, шышкі і сцяжкі, звяркі і птушкі, ягады і гародніна, ледзяшы і сняжынкі, домікі і гадзіннікі, у спалучэнні з елачнымі шклянымі каралямі, дожджыкам з фальгі, ватнымі снежкамі і маленькімі лямпачкамі гірляндаў стваралі унікальную святочную атмасферу. Па расказах дарослых на таго, хто ўпрыгожваў навагоднюю елачку, ускладвалася неверагодная адказнасць. Пераважна шкляныя вырабы былі вельмі хрупкія і пры адным няверным руху разляталіся дробнымі аскепкамі. Увогуле, традыцыі ўпрыгожваць навагодняе дрэва дайшлі да нас з Еўропы. Лічылася, што ядомыя прадметы – яблыкі, арэшкі, цукеркі, пакладзеныя поруч з ёлкай, былі здольныя прыцягнуць у сям'ю багацця ў Новым годзе. Аказваецца, модныя тэндэнцыі ў елачных упрыгожваннях здаўна задае Германія. Менавіта адтуль прыйшла мода на яловыя шышкі, пакрытыя пазалотай, пасярэбраныя зорачкі, фігуркі анёлаў з латуні. Пачынаючы з 17 стагоддзя, цацкі былі ўжо неядомымі і ўяўлялі сабой пазалочаныя шышкі, прадметы ў фальзе на аснове алавянага дроту, адлітыя з воску. У 19 стагоддзі з'явіліся шкляныя цацкі, але былі яны даступныя толькі багатым сем'ям. Людзі ж сярэдняга дастатку упрыгожвалі ёлку збітай бавоўнай, тканавымі і гіпсавымі фігуркамі. У савецкай краіне для вытворчасці шкловыдувальных вырабаў было недастаткова сыравіны, а імпарт абыходзіўся дорага. Таму ў Савецкім Саюзе перш з'явіліся елачныя цацкі з ваты. Спартсмены, лыжнікі ў смешных куфайках, канькабежцы, піянеры, палярнікі, чараўнікі ва ўсходніх уборах, дзеды Марозы, па традыцыі з вялікай барадой, апранутыя па-руску, лясныя жывёлы, казачныя персанажы, садавіна, грыбы, ягады. Яны былі нескладанымі ў вырабе, пазней паступова дапаўняліся і ператвараліся, а пасля ў цацачнай сферы пачалась больш вясёлая разнастайнасць. Лялькі з разнакаляровай скурай сімвалізавалі сяброўства народаў. Морква, перац, памідоры і агуркі цешылі вока натуральнай афарбоўкай. Папулярным доўгажыхаром для многіх краін былой савецкай прасторы стаў Дзед Мароз. Фігура з ваты на падстаўцы, з тварам з поліэтылену і іншых матэрыялаў. Паступова мянялася і яго футра. Яно магло быць з пенапласту, з дрэва, тканіны або пластмасы. Пазней у казачнага дзядулі з'явілася яго ўнучка, Снягурачка. У 1935 годзе была знята забарона на афіцыйнае святкаванне Новага года і наладжаны выпуск навагодніх цацак. Першыя з іх былі сімвалічныя для Савецкага Саюза. Яны адлюстроўвалі дзяржаўныя атрыбуты – серп і молат, сцягі, фота вядомых палітычных дзеячаў, дырыжаблі, планёры і нават вобраз хрушчоўскага часу – кукурузу. З 40-х гадоў мінулага стагоддзя з'явіліся цацкі, якія паказваюць бытавыя прадметы – чайнікі, самавары, лямпы. У ваенныя гады яны вырабляліся з адходаў вытворчасці – бляхі, металічнай стружкі, дроту. Гэта былі танкі, салдацікі, зорачкі, сняжынкі, гарматы, самалёцікі, пісталеты, парашутысты.
У перыяд Вялікай Айчыннай вайны на фронце елачкі ўпрыгожвалі гільзамі, пагонамі, цацкамі, уручную вырабленай з сэканомленых бінтоў і ваты, з паперы. А дома елачныя цацкі выраблялі з тканіны, стужачак, паперы і нават яечнага скарлупіня. У 1949 годзе увесь Савецкі Саюз адзначыў юбілей вядомага рускага паэта Аляксандра Пушкіна, чые казкі вельмі любілі і чыталі ўсе, ад малога да вялікага. Дзякуючы гэтай падзеі ў елачна-цацачнай сферы з'явіліся фігуркі персанажаў яго казак, а пазней дадаліся і іншыя казачныя і мультыплікацыйныя героі: Айбаліт і чырвоны каптурык, гном і канёк-гарбунок, кракадзіл і чабурашка, казачныя пеўнікі, жар-птушкі, домікі і грыбочкі. Нашу асаблівую ўвагу прыцягваюць да сябе старыя ёлачныя цацкі на прышчэпках. Гэтае прыстасаванне з'явілася ў цацках у 50-х гадах мінулага стагоддзя і дазваляла размясціць цацку на любым месцы дрэва, хоць на верхавінцы, хоць пасярэдзіне галінкі. Гэта маглі быць і сам Дзед Мароз, і Снягурачка, і Снегавік, і Вавёрачка ці сабачка, месячак ці ліхтарык, зорачка ці шарык. Пазней усе магчымыя героі казак і мультфільмаў, клоуны і матрошкі, ракеты і машынкі. Увогуле, любая значная падзея ў нашай тагачаснай краіне знаходзіла сваё цацачнае ўвасабленне. У 1955 годзе адбыўся выпуск аўтамабіля «Пабеда», і на елачцы з'явіўся мініяцюрны шкляны аналаг гэтай машыны. Старэйшыя людзі адзначаюць, што фігуркі гадзіннікаў былі на елачцы здаўна. Аднак з 1956 года любая выява гадзінніка пачала мець дакладна вызначанае размяшчэнне вялікай і малой стрэлкі. Яго падказала гераіня культавага кінафільма таго часу «Карнавальная ноч». А пасля першы чалавек здзейсніў выхад у адкрыты космас. І елачка практычна кожнай савецкай сям'і упрыгожылася цацачным касманаўтам, ракетай або спутнікам. Амаль да 1970 года елачным трэндам былі розныя па форме і колеры фігуркі з рэльефам, падоўжаныя і прысыпаныя сняжком, ледзяшы, пірамідкі, традыцыйныя шышкі. Акрамя шкляных пачалі распаўсюджвацца цацкі з паралону і пластмасы. Амаль да 90-х гадоў стала пасяліліся на зялёных галінках мульцяшныя вінні-пухі, карласаны і умкі. Дамінавала калядная вясковая тэматыка. Пачалі выпускацца шары з розным бліскучым напаўненнем і шматгранныя фігуры. Бліжэй да канца 20-го стагоддзя увогуле перавагу ў елачна-цацачнай сферы аддалі разнастайным шарам з выпукласцямі або адтулінамі, з упрыгожаннем і без яго. Яны нават сёння старыя, месцамі з драпінамі і аблупленай фарбай, валодаюць непаўторным магнетызмам, канцэнтруюць на сябе святло гірлянду і адлюстроўваюць усё навакольнае. Некаторыя пакрыты спецыяльным фосфарным саставам і таму ў цемры доўгі час свецяцца. Цікавымі ў мінулыя часы былі і пляскатыя цацкі, фігуркі жывёл і птушак, кветак, домікаў на снезе, сняжынак, рыбак, дзяцей, казачных істот і іншых персанажаў на мірную тэматыку. Іх выраблялі на картоннай аснове з прэсаванай ваты, а таксама спосабам ціснення на перламутравай паперы. Трэба сказаць, што часта цацкі вырабляліся ў сем'ях сваімі рукамі. Асабліва папулярнымі былі такія шары-гармошкі, ланцужкі гірлянды, карзіначкі з паперы і старых каляровых паштовак. Іх маглі таксама прысыпаць на клей бітым у дробную крошку шклом ад сапсаваных цацак, здробненым дожджыкам альбо блішчастымі парэзанымі фанцікамі пенапластам. На навагоднім дрэве ўся гэтая цацачная прыгажосць доўгі час у перамешку з цукеркамі ў блішчустых фанціках патанала ў пушыстым ватным снезе і вертыкальным дожджыку з фальгі. Значна пазней, з самага канца мінулага стагоддзя, з'явіўся гарызантальны пушысты дождзік – мішура. А зверху красавалася так называемая вярхушка ў форме пірамідкі. Пірамідкі з адным, двума або нават трыма шарамі. Асабліва папулярна ў савецкі час была чырвоная пяціканцовая зорка. Вырабляліся такія ўпрыгожанні як са шкла, так і з іншых матэрыялаў – пластмасы, сцякляруса, лёгкага металу. Сёння старыя навагоднія елачныя цацкі сталі практычна рарытэтнымі. Пра сваю хрупкасць многія з іх страчаныя назаўсёды. Аднак дзякуючы музейным выставам і экспазіцыям елачных цацак мы можам прасачыць гісторыю нашага народа і акунуцца ў казачную атмасферу дзяцінства нашых бабуляў і дзядуляў, мамаў і татаў.
бо адчыняем заветную каробачку з антрысоляў, і як ніколі ярка адчуваюцца тыя ж неверагодныя пачуцці, калі ўся сям'я збіраецца разам вакол зялёнай прыгажуні, упрыгожвае яе і загадвае запаветныя жаданні на наступны год, які абавязкова павінен стаць самым радасным і шчаслівым.